Доброй раніцы вам з каміна. Мы падышлі да апошняга высокага і рэзкага горнага пад'ёму на гэтым шляху. Пасля ў асноўным мы будзем толькі спускацца ўжо ў даліну, там, дзе ўласна знаходзіцца Сантьяго. Ну мы пайшлі. Venga, venga. Апошні рывок. Ну, мы пошли. Найчыстейшая вода з горнай ручаінкі. Мы идем по шляху уже третий день запар. И навокал собі бачим, шмат розных прыгажосцяў. Шлях вельмі комфортны. Это цяпер. Да. И вот что мы подумали. Трэба зрабіць такі шлях для сапраўдных пацаноў, які бы пачынаўся як і класічны шлях у Сан-Жан-П'е-де-Порт, але працягваўся не 800 кілометраў, а, напрыклад, 1800 хаця б. Як назовем? Это будзе шлях імя святого пророка Моисея. І тады мы хадзім не на захад, а на ўсход. 40 гадоў. Ну, не 40 гадоў, але да Румыніі можна дайсці. Для самых пабожных такіх пілігрымаў это будзе вельмі добры досвед. Гляжу я на гэтыя вялізныя дрэвы, і думаю, што, магчыма, пад нейкім з іх нават мог калі-небудзь адпачываць святы Якуб. І вось мы ўстаем перад выбарам. Дарога на Сантьяго раздвоивается. Тут мы можем пройти 131 километр и тут 138. Что ж нам рабіць? Мы выбираем дорогу праз Самос, потому что в Самосе знаходится самый старажытны кляштар Гішпаніі, кляштар бенедыктынцаў, які быў заснаваны ў 6 стагоддзі. Асцярожна, тут ходзяць курыцы. Курки, ці вы дасце нам пройсці? А, курки, давайте нам пройсти, ласочка. О, ну с неохотой. Шесть гадзін, і я ўяўляю, як радаваліся пілігрымы много-много стагоддзяў запар, чуючы гэты званы, набліжаючыся да месца свайго адпачынку, дзе іх гасцінна прымалі на ноч монахі-бенедыктынцы. Вось гэта кляштар і касцёл у Самосе. Сам касцёл не вельмі стары, пабудаваны напрыканцы 18 стагоддзя, але паглядзіце на гэтыя сцены. Па іх таксама можна прачытаць эпохі, як яны змяняліся з самага нізу і да верху. Сцены раслі, мне здаецца, разам з часам, разам са стагоддзямі. Вось, толькі што мы былі на святой імшы
І даведаліся такую цікавую інфармацыю, што з 19 стагоддзя кляштар у Самасе лічыцца галоўным кляштарам бенедыктынаў у свеце. Сапраўдны кляштарны альбергі, якім мы сёння будзем начаваць в кампаніі яшчэ каля 30 чалавек. Паглядзіце, якія старажытныя пілігрымы, паглядзіце, як все яны ідуць да Хрыста. Изображение месяцев. Так, правда. Это месяц. Вось тое, чым каміну вядомы. Калі вы разумееце, што вы не можете несці тыя рэчы, которые вы взяли с собой, і маеце што-небудзь лішняе, то вы можете гэта пакінуць, а той, у каго, напрыклад, парваліся боты, альбо скончыўся шампунь, альбо няма чаго насіць, могуць взять і скарыстацца. І тут у нас написано: «Si das lo que tienes, siempre vas a recibir lo que necesitas». Калі ты аддасі тое, што маеш, ты заўсёды атрымаеш тое, што табе патрэбна. Отметить, что очертания Галисии несколько напоминают Республику Беларусь.